Добрый вечер, шановные телегледачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Всім добрый вечар, вітаю тебе таксама. Прывітанне. Ну і сёння ўсё ж такі курсы па гісторыі, так? Курсы па гісторыі, але набліжаецца свята міжнародны жаночы дзень, і таму будзем знаёміцца мы з гісторыяй гэтага свята. І як ужо нашыя госці зараней паведамілі, што не атрымаецца у нас укласціся ў адну перадачу, таму будзем, напэўна, разбіваць на дзве, а там уже і на 3 часткі, я не ведаю, як пойдзе. Таму не здзіўляйцеся, калі потым у красавікоў пойдзе. Так, але, канешне, будуць постаці і жанчын Беларусі, якія ўвайшлі ў гісторыю, гэта і Рагнеда, і Ефрасіні Полацкая, але спачатку ўсё ж такі будзе гісторыя, але перш за гісторыю будзе афіша. Музей истории частного коллекционирования приглашает на выставку жестяных банок для чая. Это отдельные сезонные тематические серии, наборы, посвященные Лондону, коллекционная серия с портретами королевской семьи, рождественские музыкальные шкатулки с чаем и многое другое. Выставка работает с 10 часов. Витебский областной краеведческий музей представляет выставку «Свидетели эпохи». Она посвящена памяти легендарного витебского фотографа Сигизмунда Юрковского. На выставке представлены портреты художников, которые работали в фотоателье Витебска в разное время, начиная с конца XIX века. Экспозицию дополняют фотоаппараты XX века. Выставка открыта с 10 часов. Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет спектакль «Осенний рок-н-ролл». Сумеют ли мужчина и женщина найти общий язык? Начало спектакля в 19:00. Сябры, з гісторыі міжнароднага жаночага дня нас будуць знаёміць ужо вам знаёмыя мужчыны. Гэта Дзяніс Юрчак і Анатоль Дулу, кандыдаты гістарычных навук, дацэнты. Добрый вечар. Добрый вечар. Ну, я зноў разумею, што я памылюся, калі скажу, давайте пачнем тут з 1908 года, і адразу мне скажуць, ўсё пачалося раней. Ну, мы сёння пачнем пазней, але потым вернемся да першабытнага грамадства. Таму што разглядаць будзем не толькі свята. Свята адно столькі ўвагі можа і не заслугоўвае, таму што галоўнае гэта не свята, а галоўнае тое, каму прысвечана гэта свята. Таму мы будзем больш разбірацца з пытаннямі роля жанчыны ў гісторыі, таму што гэта пытанне даволі дыскусійнае, паказальнае, і калі нават паглядзець, мы нават у старажытнасці ўбачым, колькі, скажам так, памылковых поглядаў доўгі час існавала, прычым яны, можа, нават сталі кананічнымі на доўгі перыяд у гісторыі, але аказваецца, што ўсё было інакш. А як было, мы паспрабуем разабрацца сёння. Ну, спачатку ўсё ж такі будзем казаць, напэўна, і звернем увагу на само свята, таму што, як не дзіўна, ў гэтым годзе можна нават казаць пра тое, што гэтаму святу своеасаблівы юбілей. Таму што ўпершыню маштабна яна была праведзена і афіцыйна праведзена, ўжо аб'яўлена, праўда, яшчэ без прывязкі да канкрэтнай даты, у 1911 годзе. Але пэўную перад гісторыю можна прасачыць і раней, таму што першая масавая жаночая маніфестацыя, якая прыходзіцца менавіта на гэтую дату, дарэчы, на 8 сакавіка 1857 года прайшла ў Нью-Йорку, ну, як я сказаў, у 1957 годзе. 1957 годзе, ну, то тое, пра што ўсе ведаюць, напэўна. Гэта быў пачатак жаночага руху, калі яны з посудам прайшліся і адстойвалі свае правы. У прынцыпе, з адстойвання жаночых правоў усё пачынаецца, таму што гэта была рэальная праблема. Трэба прыгадаць, што яшчэ, напрыклад, да 70-х гадоў у той жа Германіі афіцыйна існаваў закон, які забараняў жанчынам уладкоўвацца на працу без дазволу мужа. Ну, гэта Прабачце, гэта 20-е стагоддзе. Так, і дазвол мужа, гэта мы не кажам яшчэ пра выбарчае права, напрыклад. Выбарчае права. І шмат прыкладаў, калі жанчынам у Парыжы было доўгі час забаронена апранаць што-небудзь, акрамя спадніцы, ну, прабачце, гэта таксама суровая рэчаіснасць 20-го стагоддзя. Што мы можам казаць пра больш ранні час, калі... Гэта нават не 20-е, там, здаецца, ці не 20. У 2010-м
21 стагоддзе. У 2010-м была знята забарона, хаця зразумела, што парыжанкі да гэтага часу ўжо актыўна парушалі гэты закон. Пра яго забыліся. Радасна. Пра яго, па сутнасці, забыліся. Але юрыдычна ён быў адменен толькі ў гэты час. Таму шмат пытанняў ёсць. Само свята, якое мы зараз святкуем, адштурхоўвацца трэба ад 1908 года, менавіта ў 1908 годзе, праўда, не 8 сакавіка, а ў канцы лютага адбываецца массовая маніфестацыя, жаночая маніфестацыя у абарону сваіх правоў, у тым ліку выбарчых правоў і ўраўнавання правоў з мужчынамі адбываецца ў Злучаных Штатах Амерыкі, калі 15 тысяч ізноў ж такі прайшлі масавым мітынгам і акцэнтавалі ўвагу на неабходнасць якраз адстойвання жаночых правоў. Потым амерыканская дэлегацыя ўжо ў 1910 годзе, дэлегацыя амерыканскіх сацыялістак, менавіта сацыялістычны рух стаяў за ўсімі гэтымі выступленнямі, яны паехалі на канферэнцыю, другую міжнародную канферэнцыю сацыялістак у 1910 годзе, дзе сустрэліся з вядомымі для нас усімі асобамі, з Кларай Цэткін і Розай Люксембург. Тыя, хто нарадзіўся ў савецкія часы, добра памятаюць гэтыя прозвішчы, і яны увекавечаны на нашых вуліцах, гэта нямецкія сацыялісткі і дзеячы сацыялістычнага руху. І якраз Клара Цэткін падтрымала ідэю, што трэба зрабіць, каб было свята жаночае, менавіта свята, калі жанчыны адстойваюць свае правы. Але гэта зноў не 8 сакавіка. Спачатку гэта не 8 сакавіка, але потым прывязка з'явілася. І упершыню свята менавіта як жаночы дзень, гэты дзень адзначаецца ў 1911 годзе. Таму ў гэтым годзе мы можам святкаваць ужо не проста віншаваць жанчын, а святкаваць 110-годдзе з моманту з'яўлення гэтага свята. Так што ёсць падстава дзеля таго, каб гэта маштабна адзначыць. У 1911 годзе свята адзначылі толькі ў 4 дзяржавах, але ўжо ў 1914 годзе да іх далучылася яшчэ 4 дзяржавы. І у тым ліку ў гэтым пераліку мы бачым у перадваенны час, мы бачым ужо Злучаныя Штаты Амерыкі, мы бачым Нідерланды, мы бачым Расію. Швейцарыя, Аўстрыя, Данія, Германія. Ну, якраз асноўныя тыя дзяржавы, дзе сацыялістычны рух на той момант быў даволі моцны. І з'яўляецца прывязка да 8 сакавіка, відавочна, дзень быў зручны, бо ён выпаў на нядзелю. Усё просто атрымалася. Ніякага больш сімвалізму няма там. Другі важны этап, як не дзіўна, гэта лютаўская рэвалюцыя ў Расіі, таму што падзеі лютаўскай рэвалюцыі 1917 года у тым ліку распачынаюцца з масавых выступленняў у гонар святкавання міжнароднага жаночага дню, і гэта якраз выпадае, а нагадаю, 17 год, у канцы 17 года мы змянілі каляндар. Мы перайшлі з юліанскага на грыгарыанскі, і адсюль у нас будзе разбежка. Пачатку 18. У 18-м, прабачце, гэта ўжо я ад рэвалюцыі адштурхоўваюся. Але тут яшчэ, дзейнічаў юліанскі стыль, і, адпаведна, падзеі адбываліся 23 лютага, а па новым стылі гэта 8 сакавіка. Адсюль вось гэта менавіта... Таму і кажуць, як сустрэнеш 23 лютага, так 8 сакавіка і правядзеш, адтуль пайшло. Тут даўно загадка гэта існуе, і нездарма кажуць, Взаемасувязі датаў. Насамрэч, гэтыя святы, магчыма, і ўзаемасувязь маюць паміж сабой, хаця тут уже трэба вельмі глыбока капацца, і мы, напэўна, не палезем покуль у гэта. І можа, ў перспектыве будзе святкавацца 23 лютага як міжнародны мужчынскі дзень. Ну, гэта перспектыва. Сёння мы ўсё ж такі пра жанчын будзем размаўляць. Таму вось яшчэ адна значная дата. Ужо наступная дата гэта 21 год, калі па рашэнню... Вот таму яшчэ адзін юбілейчык. Сапраўды, калі па рашэнню другой камуністычнай жаночай канферэнцыі было прынята рашэнне адзначаць міжнародны жаночы дзень менавіта 8 сакавіка. Дарэчы, 100 год канкрэтнай прывязкі. Таму зразумела, што... Ну, не трэба, напэўна, мужчынам жанчын віншаваць, ну, віншуйце сабе са стагоддзем. Са стагоддзем свята. І 17-годдзем, ці як там, звычайна кажуць, не гледзячы на ўсё астатняе. Таму
яшчэ адзін юбілей. Наступная важная веха ў святкаванні свята гэта 66 год, калі афіцыйна ў Савецкім Саюзе ў часы Брежнева гэтае свята становіцца ўжо не проста святочным днём, ён становіцца выхадным днём. І наступны важны этап гэта 75 год, калі па рашэнні Арганізацыі Аб'яднаных Нацый адпаведна гэтае свята афіцыйна атрымоўвае статус міжнароднага жаночага дню і па сутнасці становіцца тым святам, якое адзначаецца на ўзроўні Арганізацыі Аб'яднаных Нацый і ва ўсёй сусветнай супольнасці, таму ад гэтага мы можам ужо смела адштурхоўвацца і казаць, што вось яно, гэтае свята, і афіцыйная назва замацавана нават у дакументах вышэйшай і самай вядомай міжнароднай арганізацыі. Так што гэта сцісла непасрэдна пра міжнародны жаночы дзень. І зараз, я так разумею, мы ўжо сягаем у першабытнасць. А цяпер Адкуль жа ўсё пачалося? Як хацеў Анатолій Мікалаевіч, у першабытнасць адразу. Ну, пачнем з першабытнасці. Пачнем, напэўна, з той тэорыі, якая доўгі час існавала, якая, ў прынцыпе, замацавана і па сённяшні дзень яшчэ ў падручніках школьных, хаця яна не зусім верная. Пэўныя падставы яна пад сабой мае, але гэтая тэорыя, яна ўжо перакрэслена, таму што доўгі час у нас лічылі, што да неалітычнай рэвалюцыі, па сутнасці, асноўнай формай бытавання чалавечай абшчыны быў матрыархат. Калі асноўная роля належала жанчынам, больш таго, жанчыны былі прадаўжальніцамі роду, жанчыны захоўвалі ачаг, жанчыны маглі больш эфектыўна знайсці ежу на фоне, як збіральнікі, таму што Ну, таму што на паляванне пайшоў, забіў, не забіў, гэта яшчэ пытанне. Знайшоў, не знайшоў. Гарантыя сапраўды не заўсёды. Паляўнічыя яны больш эфектыўныя па выніках, можа, але не заўсёды эфектыўныя ежа кожны дзень. І больш эфектыўныя распавядаць байкі. Магчыма, таксама. І нічога не змяняецца па сённяшні дзень. А даўно вось змяніўся вось гэты погляд на такую сітуацыю? Таму што не так даўно я вучыўся Не ў школе. адчуваеш? Не, я вучыўся ў школе, і нам нават казалі, што Я матрыархат сказаў, быў. што ў школьных падручніках і на сённяшні дзень захавалася гэта, у прынцыпе, тэорыя. гэты падыход, ён так адлюстраваны, але больш Не схематычна. акцэнтуецца. На гэта не акцэнтуецца ўвага, але многія па старай схеме працуюць. Але зараз існуюць крыху іншыя падыходы. Магчыма, пра гэтыя падыходы крыху пазней. Мы проста прыгадаем, адкуль усё гэта пачалося. Пачалося ў 1861 годзе, калі Бахофен выдае сваю кнігу, якая прысвечана была прававым адносінам у першабытнай абшчыне, калі так можна казаць, гэта пабытовае права, і ён адзначыў, параўноўваючы ў тым ліку тыя плямёны, якія знаходзіліся яшчэ ў 19 стагоддзі на ранніх стадыях развіцця, можна часам было заўважыць, што ў некаторых жаночая роля, яна вылучана на першы план. Была вылучана ідэя, што покуль мужчынам не патрэбен быў вось гэты цяжкая фізічная праца, земляробства, жывёлагадоўля. Адпаведна, да гэтага часу, покуль земляробства і жывёлагадоўля не сталі асноўнымі формамі здабытку ежы, хутчэй за ўсё раней асноўная роля адводзілася жанчыне. Чаму? Таму што якраз збіральніцтва гэта гарантыя пастаяннага харчавання, прадукты ёсць, сапраўды тут значна прасцей. Па-другое, жанчына захавальніца ачагу, жанчыны звычайна былі дома, мужчыны дом пакідалі ў пошуках ежы, часам надоўга. А больш таго, жанчына гэта прадаўжальніца роду. І лічылася, што невызначаныя міжпалавыя адносіны, якія былі ў той час, не заўсёды дазвалялі вызначыць, хто бацька. Таму арыентаваліся на тое, што род вёўся па жаночай лініі. Прыкладаў такіх таксама шмат. Прычым шмат нават у сучаснасці і ў тых самых плямёнаў, якія былі на той момант. У выніку рабілася выснова, што спачатку, покуль не было вось гэтай неабходнасці прывязвацца да бацькі, хутчэй за ўсё род вёўся па маці, і, магчыма, роля жанчыны была значна вышэйшая. Больш таго, калі паглядзець археалагічныя знаходкі, знаходзілі шматлікія тыя ж самыя палеалітычныя Венеры, найбольш раннія прыклады дробныя, не толькі дробныя пластыкі. Ну, Венера, ў сэнсе мы патлумачым, што гэта скульптура Венеры. Гэта скульптура... Не Венера Мілоцкая, так, ужо такой. Гэта скульптура, жаночая скульптура, на якіх часцей за ўсё адсутнічаюць, можа адсутнічаць твар, можа адсутнічаць нават рукі, але асноўны акцэнт робіцца на грудзі,
і на іншыя частцы цела, якія вызначаюць жанчыну. І адсюль вось такая назва, ну, робіцца выснова, што быў жаночы культ. Жаночы культ, у прынцыпе, ніхто не адмяняў, таму што жаночыя боствы, яны характэрныя больш для позняга часу, таму што у тых же земляробцаў маці зямля, яна дае жыццё, яна дае хлеб, яна дае тыя прадукты, якія вырошчваюцца. Гэта і больш для пазнейшых характэрна, але, магчыма, для старажытных людзей ўсё ж такі культ жанчыны як прадаўжальніцы роду ён быў значны. Таму, адмаўляючы матрыархат, мы не будзем адмаўляць вось асаблівую ролю жанчыны ў тым грамадстве ўсё ж такі. Грамадства было крыху іншым, і не трэба параўноўваць сучаснасцю. Таму што мы жывем у розных умовах, больш таго, геаграфічныя мовы былі розныя, і на гэта таксама варта акцэнтаваць увагу. Ідэю Бахофена падхапілі іншыя, Льюіс Морган у сваі, які, дарэчы, вывучаў плямёны іракезаў, а ў іракезаў на той момант, нягледзячы на тое, што яны па сутнасці стаялі на перадзяржаўнай стадыі, быў матрыархат. Адпаведна, яго гэта ідэя зацікавіла, ён пачаў гэту ідэю таксама актыўна прасоўваць у масу. Ну, а наступным быў Энгельс, які яшчэ больш замацаваў гэтую канцэпцыю. Ну, чаму яна панавала ў тым же Савецкім Саюзе, я думаю, далей тлумачыць не трэба. Все вывучали классичную працу Энгельса, происхождение семьи, частной собственности и государства. Ну и по сегодняшний день нечым она не стратила актуальности. Хотя зразумела, што шэраг момантаў там быў гіпатэтычны, зразумела, што навука аб першабытным грамадстве пайшла значна далей, дзякуючы даследаванням антраполагаў, дзякуючы даследаванням палеагенетыкаў. Ну і, дарэчы, наконт таго ж Моргана, Льюіс Морган, як аўтар работы «Старажытнае грамадства», больш таго, ён яшчэ напісаў кнігу «Ліга Ходзіноса Хасауні ці іракезаў». Ён пражываў сярод іх доўгі час. Ён бачыў іракезаў, але ёсць адзін нюанс. Там сапраўды матрыархат, там род вёўся па лініі маці, але пры гэтым правадарамі племя былі мужчыны. Вось у чым нюанс, на што рэдка звяртаюць увагу. Нават у тых плямёнах, у якіх зараз матрыархат, часцей за ўсё ж такі, калі асабліва гаворка вядзецца пра магчымасць ваенных стасункаў з суседзямі, калі трэба абараняць, абараняюць не жанчыны. Хаця по-рознаму можна інтэрпрэтаваць. Ну і, дарэчы, тыя ж даследчыкі яшчэ вельмі часта абапіраліся на старажытныя паданні, легенды, калі у многіх народаў існуюць легенды пра тое, што жанчыны раней былі на першыя ролі займалі ў грамадстве. Напрыклад, сярод астравоў у Ціхім акіяне ёсць паданне пра тое, што даўным-даўно жанчыны кіравалі мужчыны. Пры гэтым палявалі менавіта жанчыны і насілі бараду. А барадатыя жанчыны. А мужчыны мелі Гэтым грудзі і зараз уже сядзелі можна і не дома. здзівіць. А потым мужчыны ўзбунтаваліся, забралі бароды, аддалі грудзі і памяняліся яшчэ асноўнымі заняткамі. Ну вось такое старажытнае паданне, але гэта інтэрпрэтацыя, магчыма, нейкіх складаных працэсаў, якія адбываліся ў старажытнасці. А больш таго, у многіх народаў ёсць паданні пра жанчын-амазонак. Штосьці падобнае мы сустракаем шмат дзе, а больш Ну, нават у нашых старажытных легендах Ну, таксама. як бы плямёнаў у амазонах не было зразумела, але жанчыны-воіны былі ў тых жа скіфаў, у сарматаў. У наших легендах і паданнях таксама ёсць пра тое, што жанчыны-асілкі, вось яны тыя самыя амазонкі і ў нас былі. Мы, на прыкладзе, потым пабачым, што ў нас хоць і... Зараз ёсць. Ну, не зараз, і зараз, магчыма, ёсць. Жанчыны ў войску Пытанне ў тым, служаць, што калі нават грамадства стала ўжо класавым, карыстаючыся радапачынальнікамі марксізма, тэрміналогія, якая была ўведзена ў той час, тым не менш, калі ўжо дзяржаўная стадыя і калі на першае месца адназначна выйшлі мужчыны, ўсё ж такі у нас ёсць прыклады, калі жанчыны прасоўваліся і чагосьці дабіваліся. Княгіня Вольга далёка хадзіць не трэба. Самы яскравы прыклад, калі афіцыйна яна, ў прынцыпе, не магла быць княгіняй. Яна была рэгенчай пры сыне. Але інакш яе ніхто не называе за яе дзеянні, за яе актыўнасць, за яе палітычныя амбіцыі і іх рэалізацыю. Таму пэўныя нюансы ёсць. Но наконт легендаў пра амазонак, яны ў першую чаргу пацвярджаюцца тымі ж археалагічнымі раскопкамі. Ёсць прыклады, прычым у розных рэгіёнах, калі знаходзяць сапраўды звычайна маладых дзяўчат, якія адназначна былі пахаваны, і той інвентар, які пры іх знаходзіцца, сведчыць пра тое, што яны разам з мужчынамі займаліся паляваннем,
і войнамі. Ну, што гэта жанчыны-ваяры. Гэта жанчыны-ваяры, таму легенды, хутчэй за ўсё, таксама не з'яўляліся на роўным месцы, і гэта суровая рэчаіснасць таго часу. Так што ёсць версія, ўсё ж такі будзем адштурхоўвацца ад таго, што матрыярхату не было. Ёсць версія пра тое, што хутчэй за ўсё адносіны паміж людзьмі на той час, паміж паламі на той час, паміж мужчынамі і жанчынай, яны былі роўныя. Улічваючы тое, што сапраўды быў пэўны падзел, тыя ж, не гледзячы на тое, што былі жанчыны-войны, але мы разумеем, што жанчына гэта ў першую чаргу прадаўжальніца роду, гэта ў першую чаргу яна будзе захоўваць ачаг, гэта ўжо бясспрэчна, і зразумела, калі яна сядзіць з дзіцём, яна будзе сядзець, яна не будзе перахадзіць на паляванне, на далёкія адлегласці, і збіральніцтвам займацца будзе там прасцей на месцы. Але патрыярхат у чыстым выглядзе пачынаецца толькі прыкладна 4000 гадоў да нашай эры, калі вось паступова адбываецца неалітычная рэвалюцыя, калі на змену збіральніцтву, паляванню, рыбалоўству Сельская гаспадарка прыходзіць. Сельская гаспадарка. І калі цяжкая праца мужчын вылучаецца на першае месца, з'яўляецца прыбавачны прадукт, вось тады ўсё карэнным чынам змяняецца. Ну, дарэчы, калі глядзець на тыя адносіны і на ролю мужчыны і жанчыны, увогуле трэба разумець, што нават параўноўваць з пэўнымі паралелямі, у нас на прыкладзе сучасных плямён можна заўважыць, што ў старажытным грамадстве было не ўсё так проста. Вельмі часта даводзіцца чуць легенды пра тое, што, напрыклад, у той жа Сібіры, на далёкім усходзе, калі прыязджаюць геолагі ці іншыя чужынцы, іх вельмі рады бачыць мясцовыя, і адразу у якасці такога сувеніру прапануюць ім сваіх жонак. Што гэта? Гэта мясцовая традыцыя, якая, як ні дзіўна, вызначаецца эвалюцыйнымі працэсамі. Унутраныя міжрадавыя сувязі яны вядуць да дэградацыі і генетычных тупікоў. І гэта выдатна разумелі нават самыя прымітыўныя паляўнічыя. Каб было змяшэнне. Нездарма палавыя адносіны, міжпалавыя адносіны, у першую чаргу шлюбныя адносіны, якія фарміруюцца на той момант, яны фарміруюцца паміж рознымі групамі, у першую чаргу далёкімі групамі. Ну а што такое той жа далёкі ўсход ці Сібір, ці поўнач Амерыкі да прыходу туды каланізатараў. Гэта вялікія адлегласці і вельмі невялічкія групы мясцовых насельнікаў. Цікава, калі геолагі прыязджалі са сваімі жонкамі. Што адбывалася? Як сітуацыя развівалася далей? Па мясцовых традыцыях геолагі вымушаны былі. Прычым, наўрад ці праміскуітэт ввогуле існаваў, неўпарадкаваныя палавыя сувязі, нават на самых пачатковых этапах. Антраполагі звяртаюць увагу, што ўжо у вышэйшых малпаў, кшталту шымпанзэ, там парныя сем'і, па сутнасці. І у шэрага плямёнаў, якія знаходзіліся на адпаведнай стадыі развіцця і назіраліся антраполагамі тое ж самае. Хаця можна казаць пра серыяльную манагамію. Гэта значыць, што быццам бы пара існуе, але праз пэўны час пара магла распадацца, ўжо у мужчыны магла быць іншая жонка, а ў яго жонкі мог быць іншы муж. Ну, тое, што і сёння гэта нашым які грамадстве прысутнічае. гучыць. Ну, так. Гэта рэальнае жыццё. Рэаліці-шоу нейкае, так. Ну і, дарэчы, роля жанчыны ў грамадстве ўсё ж такі вызначалася тым, што мужчынам больш магутны, гэтага ўжо не трэба выключаць. Зразумела, чыста фізічна ён павінен быў дамінаваць, на прыкладзе тых жа малпаў мы гэта бачым, і мы гэта бачым чыста па фізічных, па метрычных паказчыках. Зразумела, хто на той момант быў старэйшым у сям'і. Дарэчы, ёсць такі вельмі добры антраполаг, кандыдат біялагічных навук, як Станіслав Драбышэўскі. Ён і выдатны навуковец, на яго і заходнія аўтары спасылаюцца, а яшчэ ён выдатны лектар і папулярызатар навукі. На Ютубе можна паглядзець лекцыі. Ён дацэнт Маскоўскага дзяржаўнага універсітэта, ўсё ж такі вядучага ВНУ Расійскай Федэрацыі. І вось ён прыводзіць канкрэтныя прыклады пра ролю мужчыны ў тагачасным грамадстве. Ён адназначна выступае супраць матрыярхату, супраць яго існавання. І, напрыклад, прыводзіць прыклады, што калі паглядзець шматлікія пахаванні тых часоў, якія раскапаныя
археолагамі, якія вывучаліся, і археолагамі, антраполагамі, можна зрабіць выснову, што абсалютная большасць зламаных насоў і паламаных чарапоў у першую чаргу у месцы размяшчэння твара гэта жаночыя пахаванні. А гэта сведчыць пра адно, гэта пра Не пра што добрае, пра хатні хатні гвалт. гвалт больш нічога, таму што мужчыны часцей за ўсё пахаванне гэта ўжо раны, якія нанесены ў баю і цяжкай зброі. Ну, А ці гэта пакуль ён спаў. не можа быць сведчаннем таго, што жанчыны менш асцярожныя падчас палявання і вось такія. Ну, жанчыны асабліва Не не палявалі. зусім імкнуліся паляваць. Не, ну мы ж казалі падчас пра тое, збіральніцтва. што... Ну, это выключение. Ну, падчас збіральніцтва не вельмі асцярожныя. Не, Сутыкнуліся. здараліся, дарэчы, відавочна несчастныя выпадкі на паляванні якраз з мужчынамі. Ага. Ёсць такія раны, якія маглі быць самому сабе нанесены. Ну, мужчына мог і мужчыне нос зламаць, але гэтага ўжо Але гэта мала сустракаецца. І зноў ж таки гэта не значыць, што іх пахавалі пасля таго, як ім пашкодзілі твар. Часцей за ўсё гэта невялічкія траўмы, якія ўсё ж таки на чэрапе пакідалі сляды і заставаліся, станавіліся выдатнымі крыніцамі для вызначэння адносін у грамадстве тагачасна. І там якраз гэта ўсё сведчыць не пра тое, што існаваў матрыархат. Таму больш таго, дарэчы, той же самы Драбышэўскі праводзіць прыклад афрыканскіх плямён, дзе жанчына спецыяльна, калі ёсць магчымасць абіраць мужа, яна абірае таго, які меней ростам і менш мускулісты. Таму што менш біць будзе, а калі будзе, не так больно. Вось... А потым усё... Это зараз падавай высокіх там, да? А як не дзіўна, гэта ўсё ўплывае потым генетычна і вызначае ў далейшую эвалюцыю. Не адразу, але стагоддзі, тысячагоддзі, і ў выніку эвалюцыя пэўнага племені ідзе зусім не па тым накірунку. Таму вось яны складаныя адносіны паміж людзьмі ў першабытнай абшчыне, якія на той момант сфарміраваліся. Ну, давайте я прапаную зараз зрабіць паўзу і паглядзець, пра які сёння арт-аб'ект распавядзе нам Артемий Василевич. Говоря об особенностях развития культуры Витебска, нельзя не коснуться литературной его истории. Витебск, как и вся российская провинция, был читающим городом. Наряду с музыкантами, актерами, оркестрами, театрами в губернский центр нередко приглашались столичные литераторы и писатели. Даже Первая мировая война не прервала этой традиции. Григорий Яковлевич Арансон, один из историков русского еврейства и русских революций, а на тот момент общественный деятель Витебска, писал в своих воспоминаниях: в 1914-1917 годах событиями для города являлись не только визиты политиков, а, к слову сказать, в те годы здесь побывали и Керенский, и Милюков, и Владимир Дмитриевич Набоков, отец писателя Набокова. Арансон отметил, не меньшим событием был приезд не политиков: Овсянника Куликовского, Николая Максимовича Минского, Федора Сологуба. Витебск, как приличествовал всякому губернскому центру, имел собственных литераторов-дилетантов. Они выпускали рукописные альманахи, писали стихи, оды и панегирики по случаю высокоторжественных юбилеев своих учебных заведений. Все их творения, как и следовало ожидать, были явлением сугубо местного масштаба, не выходившие за рамки любительского творчества, однако очень искренними. Профессиональным литератором Витебска можно назвать Александра Романовича Пшелко. В губернской дореволюционной прессе часто появлялись объявления о продаже книг Пшелко, изданных за счет автора. Возможно, именно этим обстоятельством объясняется их небольшой тираж, качество печати, а соответственно и цена – не более 5 копеек за издание. Профессиональная литературная жизнь города со своими литераторами, со своими изданиями, издательствами, печатными органами начинается в Витебске уже после 1918 года. Впрочем, к нашему арт-объекту это имеет уже очень отдаленное отношение. Ну, я прапаную зараз нам перанесціся на экзатычны афрыканскі кантынент і каб нашыя госці распавялі пра цікавыя такія паняцці і звычаі абрады. Ну, можна не толькі, у прынцыпе, Афрыку закрануць. Усё ж такі тыя традыцыі узаемаадносін паміж жанчынай і мужчынай, яны вызначаліся
геаграфічнымі асаблівасцямі адназначна і тымі традыцыямі, якія захаваліся ў тым ці іншым рэгіёне. А больш таго, мужчына займаў першае месца адназначна на той час у грамадстве, але ёсць адзін нюанс. Мужчына сам сабе не мог нараджаць дзяцей і прадаўжальнікаў роду, і зразумела, што гэта магла б зрабіць толькі жанчына, і вось яна прычына фарміравання нават узаемадносін. І гэта вызначала ў многім ролю жанчын у старажытным грамадстве. Хаця роля магла б быць рознай. Але сям'я гэта не толькі адносіны, не толькі дзеці аб'ядноўвалі сем'і. Сем'і ядналі яшчэ і маёмасныя пытанні, прычым яны фарміруюцца нават у старажытным грамадстве. І вельмі выдатны прыклад гэта абрад Ньюмба-Нтомбу у Танзаніі, які абазначае вяселле паміж жанчынай і жанчынай. Таму гэта не вынаходніцтва 20 ці 21 стагоддзя, як зараз можна казаць, але прабачце, у старажытных народаў у Танзаніі вось такое было, але Правда, сэнс быў іншы, у параўнанні з сучаснасцю. Не будзем так далёка лезть. Чаму адбывалася? Гэта было умоўнае вяселле паміж старой жанчынай і маладой жанчынай. Дзеля таго, калі у старой жанчыны не было сям'і, не было дзяцей, галоўнае, ёй трэба было перадаць сваю спадчыну камусьці іншым. І нейкую матэрыяльную маёмасць. Маёмасць перадаць дзеля таго, каб у яе быў спадчыннік, пераемца. Яна брала маладую жанчыну, яны афіцыйна ўступалі ў шлюб, умоўны шлюб. А потым гэтая жанчына магла жыць па-за шлюбам як заўгодна, таму што ёй даставалася маёмасць пасля смерці, а далей ёй трэба таксама было забяспечыць працягласць свайго роду дзеля таго, каб перадаць ужо гэтую маёмасць. Гэта, па сутнасці, магчымасць захаваць захаванасці пэўнай ячэйкі грамадства ў старажытным родзе ў племені, не больш таго. Вось такія дзіўныя ўзаемадносіны. А туарэгі? Туарэгі ўвогуле дзіўны народ. Не дайшлі да іх. Можна браць сучасныя традыцыі. Туарэгі — гэта народ, які пражывае у раёне Сахары і Сахеля. Напрыклад, паўночнай Малі, нездарма. Гэта народ, які доўгі час змагаецца. Гэта не толькі Volkswagen, дарэчы. Гэта народ, які доўгі час змагаецца за незалежнасць. Нават існавала спроба ўтварэння ўласнай дзяржавы, Азаваду, на поўначы Рэспублікі Малі. Але гэтая дзяржава не прызнана нікім. Туарэгі ўвогуле унікальны народ. Ён вылучаецца на фоне ўсіх і чорнай Афрыкі, так званай белай Афрыкі. Але унікальнасць у тым, што нават у жанчын і мужчын племені розныя алфавіты, розныя мовы, дакладней, пісьмовыя мовы. Калі мужчыны ў асноўным карыстаюцца арабскай графікай, арабскім тэкстам, жанчыны захоўваюць старажытнае пісьмо тафінах, якое мае больш глыбокія карані. Гэта, па сутнасці, падзел, як не проста міжпалавы падзел, а падзел паміж рознымі светамі. Два розных светаўспрымання, калі нават зусім іншы моўны код стаіць. Ну, традыцыя таксама спецыфічная, якая характарызуе гэта паняцце асры. Гэта палавыя адносіны паміж свабоднымі жанчынамі, незамужнімі жанчынамі і, па сутнасці, усімі суродзічамі, таму што тут не абмежавана. Больш таго, самай паважанай лічыцца тая жанчына, у якой больш за ўсё ёсць сяброў, можна сказаць, і так, тут як... Таксама незамужніх. А вось пра гэта гісторыя маўчыць, дарэчы. Тут я не змагу адказаць. Вось яшчэ адна загадка для гісторыі. Трэба туарэгаў запрашаць, хай яны самі рассказваюць, распавядаюць. Ну, запросім абавязкова вось тут. Хутка ўжо. Галоўнае, не Volkswagen у цэнтр студыі. Прычым варта адзначыць, што і феномен кахання ўзнікае дастаткова рана. Наўрад ці можна дакладна датаваць, але ў краманьёнцаў, нашых непасрэдных продкаў, відавочна ўжо каханне, душэўная прывязанасць, яны існавалі. Але калі на пачатку яны маглі служыць пачуцці асновай для аб'яднання ў пару, з цягам часу, з фарміраваннем якраз інстытута ўласнасці, каханне адыходзіць на другі план, і вельмі часта менавіта маёмасныя інтарэсы двух сем'яў, яны двух родаў служылі асноваю для заключэння шлюбу паміж дзецьмі, а з цягам узнікнення дзяржаўнасці, з цягам часу узнікнення дзяржаўнасці ў сярэднявеччы ўжо і палітычныя інтарэсы былі прыярытэтнымі перад пачуццямі.
Таму нават у пераддзяржаўнай ці ў дзяржаўнай стадыі роля жанчыны адназначна змяняецца. У першую чаргу пачынае дамінаваць патрыархат, а жанчына, як гэта не дзіўна, ну, скажем так, ператвараецца ў многім у тавар. Важны тавар, які трэба захоўваць, таму што чаму гарадзішча тое ж будавалі? Захоўвалі не толькі сваю зерне, захоўвалі сваё племя, сваю сям'ю, таму што чужынцы маглі прыйсці, забіць усіх мужчын, а жанчын часцей за ўсё забіралі. Таму працэс асіміляцыі не такі розных народаў, ён не такі ўжо і спакойны і павольны. Гэта часцей за ўсё вялікі канфлікт, але жаночая палова пры гэтым захоўвалася і забіралася пераможцам. Таму нават той жа, дарэчы, Драбышэўскі яскравы прыклад праводзіць сярод афрыканскіх плямёнаў, калі прыходзяць мужчыны з чужога племені, нападаюць на пасяленне, завяршаецца тым, што жонка дапамагае забіць мужа. Таму што ён стары, навошта мне ён такі, а вось тут пераможца прыйшоў больш магутны. Ну, час быў іншы, і Я ўжо час хацеў быў... паспачуваць, а тут Но такое. У времена ў нравы, як кажуць, Ну, таму не дай бог. гэта мы про гісторыю, гэта не Але трэба зразумела, зараз што гэта не браць на сёння. ўзбраенне такое. Пры гэтым былі жанчыны, якія аказвалі ўплыў на палітыку. Ну, Ну, дарэчы, нават І калі... вось ёсць это- такая кніжка беларускіх гісторыкаў яшчэ пачатку 90-х. Женщины-легенды. Женщины-легенды. Хто зацікавіцца, там пра розныя перыяды, але даволі шмат. І пра антычнасць, пра тое ж самае. Ну, дарэчы, пра ролю жанчыны ў гісторыі усе ведаюць траянскую вайну, якая пачалася за Алены. натварыла спраў. Але пытанне толькі ў тым, што яе ніхто не пытаў. Вайна вялася канкрэтна дзеля таго, каб яе забраць і ўзяць яе за жонку. Яе пазіцыя там... Вось пытанне ўжо грамадства класавага, дзяржаўнага грамадства, калі з'явіліся дзяржавы, і калі роля жанчыны... На фоне гэтага мы можам адназначна казаць, што пэўнае равенства палоў у старажытнасці існавала, на фоне таго, што адбываецца значна пазней. Таму гэта мы можам назіраць у старажытнай Грэцыі, мы гэта мы можам назіраць у старажытным свеце, калі ўжо фарміруецца рэлігія. Развіцця, да, жаночага статусу. Цікавая просто назва нават кнігі. А я не бачу. История женщин на Западе. Да, это переклад классичного выдания, У пятитомника 5 тамах. под редакцией Редакцыя французских Жоржа историков. Дюбі і Мішель Перо. Але гэта звязана больш з рэлігіяй, так? Ад древніх багінь до хрысціянскіх Не, не? не. Не Гэта роля жанчыны ў Роля жанчыны грамадстве грамадства. на пэўным этапе. Книжка фундаментальная. Ну, а кто цікавіцца менавіта нашими землями, можно параіць даследаванне Натальи Львовны Пушкаровой. Яна была пачынальніцай гэтай тэмы яшчэ ў савецкай навуцы. Ну і сёння плённа працягвае займацца. І не толькі пра старажытную Русь піша. Ну, а яшчэ была цікавая кніжка, першае выданне, якое ў 49-м годзе побачыла свет. Гэта кніжка выдатнага гісторыка Бориса Александровича Романова «Люди и нравы Древней Руси». Тут у нас перевыдание 66-го года. Перевыдавалася яна неаднакроце пазней. І Романов першы ў савецкай навуцы падняў пытанні, звязаныя з сексуальнасцю, взаимоадносінамі паміж мужчынамі і жанчынамі, менавіта старажытна-рускі перыяд. Ну і напэўна, мы да гэтага перыяду Можна І ўтвараць звернемся. дзяржаўнасць ужо і на нашых землях, непасрэдна на Віцебшчыне, таму што... Во, давайте пра нашу дзяржаўнасць. Мы зараз пра каго будзем? Зноў да Вольгі звяртацца ці... Ну, увогуле, напэўна, зараз ролю жанчыны ў старажытным грамадстве перыяду існавання ўсходнеславянскіх дзяржаў, у тым ліку тых дзяржаў, якія існавалі на тэрыторыі Беларусі, таму што роля жанчыны змяняецца. Роля жанчын абумоўлена ў першую чаргу тымі унутранымі працэсамі, якія адбываліся. І тут, напэўна, можна правесці яшчэ ўсё ж такі мяжу да прыняцця хрысціянства і пасля прыняцця хрысціянства. Таму што Хаця многія дахрысціянскія звычаі яны захоўваліся, зразумела. Не ў адзін момант змянілася светаўспрыняцце людзей, прабачце. Не ў адзін момант традыцыі былі выцеснены новай рэлігіяй. там Наадварот, зрастанне адбылося. шмат пакаленняў, каб Сінтэз. змяніць усё. Той же самы царкоўны шлюб, напрыклад. Ён пражываўся на працягу стагоддзяў.
и ішоў зверху ўніз, да, ад эліт да проста сельскага насельніцтва. І што характэрна, шлюб нявенчаны, і ён таксама прызнаваўся шлюбам у грамадстве, калі проста згулялі вяселле, вось у перыяд, там, скажам, 11-13 стагоддзя лічылася, Не абавязкова было вянчацца, гэта ў царкоўнае. першую чаргу трэба князям, боярам, ну, само Ну, а собой, нам святарам. просто можна... Да. Нават царква спакойна ставілася. Ну, і ўвогуле мы, канешне, шмат што уяўляем пра гэты перыяд на падставе захаваўшыхся тэкстаў, але тэксты гэты пісаліся і царкоўнай літаратуры, і свецкай літаратуры прадстаўнікамі духавенства, святарамі, монахамі, і адсюль узнікла трактоўка культуры старажытнай Русі як культуры антысексуальнай. Таму што паводле Бібліі, да, шлюб, па сутнасці, гэта зло, да, хаця зло меншае, чым блуд. Ідэал, канешне, гэта захаванне цнатлівасці, прысвячэнне сябе Богу, і гэты ідэал прапагандаваўся і на Русі, таму што, скажам, той же самы Кіева-Пячэрскі пацярык, это значыць кніга, якая ўтрымлівала розныя гісторыі жыцця монахаў Кіева-Пячэрскага манастыра, яна прызначалася і для свецкага чытання. Яна давала нейкія ідэальныя узоры, тым ліку узор устрымання. Там ёсць гісторыя, скажам, пра прападобнага Моісея Угрына, які аказаўся ў складанай сітуацыі, быў спакушаемы прыгожай і заможнай полькаю. Так, ён разам з Працлавою, сястрой Ярослава Владимировича Мудрага, да, дачкой Рагнеды, трапіў да польскага караля Баляслава ў палон, спадабаўся нейкай там заможнай палячцы. Яна хацела яго мець сабе мужам, але ён абраў ідэал якраз цнатлівасці, захавання чысціні, і хаця ён І не здольны быў, аддаў сябе да, гэтай заключыць шлюб, замежнай. да, гэта падкрэсліваецца. Падкрэсліваецца, што нічого дрэннага ў гэтым не было б. Але гэта быў яго свядома асэнсаваны выбар. Ён не аддаў замежніцы, сапраўды. Яна ўжо яго і выкупіла, да, яна лічыла, што калі ён акажацца ў яе А ўладзе, ён крычаў, прасцей будзе. не аддам себя Да, яна яго нікому. спакушала сваімі жаночымі прэлесцямі. Клалася з ім у ложак, не паддаўся. Жалезны чалавек. Урэшце, да, яна вырашыла яго аскапіць, каб не дастаўся ні ёй і нікому. Ну, ён перанёс ўсё гэта. Неяк не хацелася б, каб гэта у фінале вось такі, ну, сумна так стала. Так. Я Ён разумею, што ён перанёс рэальны. мужна. Роля жанчыны ў гісторыі канкрэтнага Лёс чалавека. гэтай жанчыны быў не вельмі такі добры, яна была забіта. Моісей вярнуўся на Русь, ну і дапамагаў монахам пазбавіцца ад вось гэтай похаці, ад цягі да жаночага полу грахоўнай. І потым яму маліліся менавіта, каб пераадолець жаночую прыгажосць і прыцягнення, таму што гэта лічылася в царкоўным сэнсе, царкоўным дыскурсе грахом. Хаця зразумела, да, яшчэ зноў-такі ў пісанні сказана, што лепей вступаць у шлюб, чым У блуд. распаляцца, да, чым блудзіць. Ну і адпаведна, гэта таксама была магчымая лінія паводзін і для мужчын, і для жанчын, прычым пераважна, зразумела, што не кожны мог стаць монахам, і таму царква, канешне, была зацікаўлена ў распаўсюджанні шлюбаў, асабліва царкоўных шлюбаў, дзе б святар настаўляў на сапраўдны путь і мужа, і жонку. Ну, што характэрна, само слова «любовь», в сэнсе кахання, той же самой аповесці мінулых часоў сустракаецца, да, толькі аднойчы. Хаця ўвогуле слова «любовь» 47 разоў, з іх толькі аднойчы у плотскім сэнсе. Любоў, любы, як секс. Гаворка ішла найперш пра боскую любоў і пра любоў да бліжняга.
Да? Як сказано в Евангелии от Иоанна, нема больш той любові, чым калі нехта паложыць душу сваю за сяброў сваіх. Так, вось гэта было ідэалам любові, які насаджаўся грамадству. Ну, а ў грамадстве зразумела, і пра гэта сведчаць фальклорныя крыніцы, якія больш старажытныя пласты да нас данеслі. І вось гэтая плотская любоў, якая яна могла обозначаться другими квітнела. словами. Да, якая могла абазначацца ў царкоўных тэкстах другімі словамі. І не толькі ў царкоўных нават. Да. Але прычым, паколькі уплыў царквы яшчэ не усталяваўся на ўсё грамадства, даволі ліберальна спачатку ў царкоўнай іерархіі маглі глядзець, скажам, на паводзіны халастых маладых людзей. Але не дзяўчат, конечно. Да. Ёсць, скажам, Ну, такі хтосьці і на дзяўчат, можа, літаратурны паглядаў. твор, да, 12 стагоддзя, вапрашанне Кірікава, аўтар яго Кірык Наўгародзец, навуковец, да, адзін з першых спецыялістаў у галіне храналогіі на Русі, ну і ён жа духоўная асоба. Ён задае пытанне наўгародскаму епіскапу Ніфанту наконт тых ці іншых сітуацый, з якімі сустракаліся святары падчас сваёй прафесійнай дзейнасці. І задае пытанне, ну, Ніфант дае адказы в ліберальным ключы, што гэта грэх, канешне, але не так страшна, бо чалавек жа яшчэ не жанаты, абы не блудзіў замужніх. Нават калі ў постельнікі грэх дапусціў, гэта можна прабачыць, не караць жорстка, прынамсі. Гэта такая інструкцыя, так як паводзіць сябе. Ну, па сутнасці, да, як паводзіць сябе святарам, таму што вось гэтыя тэксты, яны ўспрымаліся як рэкамендацыі да прымянення. Пры гэтым, па сутнасці, у гэты перыяд мы можам казаць пра некалькі роляў жанчыны і ў магчымых варыянтаў развіцця іх лёсу. Гэта калі проста былі сяляне-гараджане. Зразумела, што іх роля ў гісторыі была вельмі моцна абмежавана. Больш таго, у выпадку ваенных канфліктаў яны лёгка маглі станавіцца жывым таварам. Той самы тавар, якім будуць гандляваць, у тым ліку актыўна гнаць у Візантыю, гэты тавар быў запатрабаваны. Таму лёс простай жанчыны гэта не самае, так, для гэтага перыяду не зайздроснае. Не самае зайздроснае, што можна, ў прынцыпе, пажадаць і прадставіць. У той жа час мы можам бачыць і выключэнне, калі гаворка вялася, праўда, і зноў ж такі княжы род, калі гэта прадстаўнікі правячай эліты, прадстаўніцы правячай эліты, лёс таксама мог быць зусім розным. І не зайздросны таксама. І не зайздросны. Іх выкарыстоўвалі як магчымасць развіцця палітычных стасункаў. Я так разумею, што пра Рагнеду мы сёння ўжо не паспеем, але я думаю, што гэта яркі прыклад. Гэта самы яскравы прыклад, калі Рагнеда, больш таго, яна стала магчымасць, разам з Рагнедай можна было атрымаць усё полацкае княства. І гэта было галоўнае, калі Владзімір прымаў тое ці іншае рашэнне. Пра гэта мы казалі, і калі што можна паглядзець папярэднія эфіры, якія ўсе ў інтэрнэце размешчаны. І тое, што захоп Полацка потым суправаджаўся гвалтам над Рагнедай, гвалт гэта сімвалічны акт. Да? Владзімір, зацвярджаючы ўладу над Рагнедай, зацвярджаў сваю ўладу над Полацкім княствам. Сімвалічна. Таму прыкладаў падобных шмат. Яшчэ адзін магчымы варыянт, які таксама можна праз асобу паглядзець, гэта манаскі пострыг. Але зразумела, што ўсё ж такі мы будзем абапірацца ад таго, што першы манастыр у нас заснаваны Ефрасіні Полацкай, і яна з'яўляецца якраз першым прыкладам, выбітным прыкладам, на якім мы таксама акцэнтавалі ўвагу пра ролю манахіні, але не простай манахіні, а прадстаўніцы княжага рода. Знаеш, вось гэты ідэал царкоўны, ён ўсё ж такі мог рэалізоўвацца, і мы бачым, да, і ў іншых княжых родах Русі, што некаторыя дзеці сыходзілі ў манастыр. Дзяўчынкі асабліва. Па ўласным жаданні. Па ўласным А з манастыра можна ж было забраць, так? Дзяўчыну. Ці гэта ўжо назаўсёды? Не так усё проста, хаця вярнуцца можна было, і прыклады таксама былі. У нас у больш пазнейшай гісторыі, праўда, яны больш да мужчын адносяцца. Калі яны выкрадалі, так? Да, калі, скажам, дзяўчынка непаўналетняя сышла без дазволу бацькоў. Так, яе, па-першае, не павінны былі пастрыгшы, ну, прычым трэба ж было спачатку там вытрымаць іспыты
То, Да, ну, спочатку треба было атрымаць нейкае благословение и от бацькоў таксама. Конечно. Ну, калі паўналетні чалавек прымаў рашэнне, там ужо ад бацькоў ён не залежаў. Хаця, дарэчы, бацькі ўплывалі і на выбар шлюбнага партнёра. Так, таму што, скажам, ва ўставе князя Ярослава аб царкоўных судах, які па-рознаму датуецца і 11 стагоддзям, і некаторы лічаць, што больш позней ўсё ж такі крыніца 12 стагоддзя, прадугледжаны выпадкі, калі бацькі не дазволілі дзяўчыне пайсці замуж за таго, за каго яна хацела, і дзяўчына гэта скончыла жыццё самагубствам. Адказнасць павінны былі несці бацькі, але, значыць, такія выпадкі маглі мець месца. А з іншага боку, так, былі выпадкі, калі бацькі аддавалі дзяўчыну замуж без яе волі, сілою. Так. І таксама бацькі перад мітрапалітам павінны былі адказаць. Хаця, зразумела, па-рознаму магло складвацца ў сем'ях таго часу. І бацькі недзе маглі ўлічваць жаданне дзяўчыны, маглі і не ўлічваць. Ну вось на гэтым маглі і не маглі нам сёння прыйдзецца скончыць. На жаль. На жаль, але я так разумею, што праз 2 тыдні мы працягнем размову по гэтай жа тэме. Пра жанчын. Канешне, працягнем, тым больш, што падстава будзе, трэба яшчэ раз павіншаваць усіх з надыходзячым святам. Віншуйце. Можаце зараз віншаваць, потым ужо 18 А то мы будзе. неяк сёння прайшліся. Не, вельмі цікава атрымалася. У мужчынскай кампаніі абмеркавалі галоўны жаночы празднік, вось усё, што трэба ведаць. Але ў любым выпадку заўсёды былі выключэнні з любых правіл, таму што княгіню Ольгу мы прыгадвалі на супярэчы шмат чаму, як легендарная заснавальніца горада Віцебска, і на яе асабліва мы ўжо таксама звярталі ўвагу, таму дазвольце пажадаць прыгожай палове чалавецтва ўсяго самага лепшага. Пажадаем вам здароўя моцнага, спраўдзяцца хай вашы мары сны, шмат усмешак, сонейка бясконцага і вясны, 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 вясны. Ой, лірык. Дзякуй за цікавы расповед. З вами развітваемся. Ну і раім паглядзець нашу прыгожую Наталью Парфёнову, які са спосабаў арт-тэрапіі для вось такога ўнутранага спакою на сёння нам прапануе. Арт-терапия – это естественный путь исцеления собственного сознания через искусство. Благодаря этому можно преобразовать отрицательные эмоции в положительные. С помощью арт-терапии можно избавиться от депрессии, исцелиться от тревожности и других неприятных эмоций. Сегодня в арт-терапии мы применим такое искусство, как декупаж. Декупаж – достаточно древнее искусство, которое сегодня обрело второе дыхание. С помощью него можно выразить свои творческие способности, а в результате приобрести эксклюзивную вещь. Одновременно работая в арт-терапевтическом русле, мы раскрываем те глубинные вещи, которые хранят много неосознанного и открывают новую энергию для жизни. Что представляет собой декупаж? Это уникальная техника, которая позволяет нанести рисунок на различную поверхность. В качестве рабочего материала могут быть использованы дерево, свечи, стекло или пластик. Такой предмет впоследствии может послужить отличным подарком или же украсить ваш интерьер. Разнообразие материалов и рисунков для декупажа позволяет создавать дизайнерские изделия, которые подойдут к любой обстановке. Арт-терапия – направление психологической коррекции, в основе которого используется искусство и творчество, а точнее метафора. Метафору человек, выбравший арт-терапию в процессе сессии, создает сам, из чего угодно – пластилина, глины или, как в нашем случае, декупажа. Все дело в том, что в нашем бессознательном информация содержится в виде символов и образов, которые имеют определенную эмоциональную наполненность. Основная задача терапии – помочь человеку быть в ладу с собой и другими, или, как говорят психологи, стать аутентичным и адаптивным. Это когда человек в согласии с собственной уникальной сущностью, со своими чувствами и желаниями. И в заключении хотелось бы сказать, что арт-терапия в стиле декупаж имеет массу положительных сторон. Этот метод подходит всем без исключения. Попробуйте раствориться в искусстве, и ваш мир изменится. Желаем вам здоровья и гармонии.
Спадзяемся, праз 2 тыдні мы зноў пабачымся і працягнем нашу тэму, таму што як Про заўсёды жанчын можна казаць бясконца. так і заўсёды як заўсёды не паспелі. Ну а зараз будзе наш музычны нумар, гэта узорны аматарскі калектыў Альтанка і таксама вось віншаванне для ўсіх жанчын са святам, якое хутка ўжо будзе. Так, віншуем. Таго добрага, пакуль. Есть день шахтера и день металлурга, пожарника день и день хирурга. Профессий много, скажем прямо, но главное все же профессия мама. Вы